Ветеранская организация – одна з самых масавых у вобласці. Сёння ў яе шэрагах больш за 300 тысяч жыхароў рэгіёна. Значнай сілай у плане сацыяльнай актыўнасці назваў ветэранаў намеснік кіраўніка вобласці Олег Вялічка. Вы еще полны сил, полны энергии и полны желания решать те вопросы, которые сегодня и касаются каждого человека, ну и, естественно, в целом всего нашего государства. Сёння ветэранскія арганізацыі вядуць вялікую работу па патрыятычным выхаванні маладога пакалення, па захаванні і ўшанаванні памяці герояў вялікай айчыннай. Галоўны клопат актыву і сацыяльная абарона пажылых людзей, у першую чаргу ветэранаў і удзельнікаў вайны. Вот этой категории мы уделяем самое пристальное внимание. Им нужно помочь, и как вода им поступает, и как газ у них работает, и как работают у них пожарные извещатели. Все это вместе и с МЧС, и с милицией, и здравоохранением мы должны заниматься вместе. Асаблівая ўвага і адзінокім пажылым. Штогод праводзяцца абследаванні іх матэрыяльна-бытавога становішча, аказваецца сацыяльная дапамога на даму і матэрыяльная падтрымка. Так толькі за 9 месяцаў матэрыяльную дапамогу ў вобласці ўжо атрымалі больш за 10 тысяч чалавек. Узнімалі ветэраны і пытанні аказання медыцынскай дапамогі, і пытанні сацыяльнай абароны. В нашей области есть интернаты для престарелых, но туда оформляют ежегодно 3-4 человека, хотя очередь, конечно, больше. Як пазначыў Олег Вялічка, для звычайных пенсіянераў сёння няма праблем з уладкаваннем у дом-інтэрнат для састарэлых, а вось домов псіханеўралагічнага профілю сапраўды не хапае. В рамках, скажем, лесной такой вот Барановичского района мы там уже 2 этажа, 60 коек сделали для психоневрологического профиля. Жабчицы есть такие сегодня, там еще 30 коек. Плюс есть уже договоренность и одну из больниц, скажем, перепрофилировать в психоневрологический интернат. Падобныя рэгулярныя сустрэчы з кіраўніцтвам вобласці дапамагаюць вырашаць самыя актуальныя пытанні, адзначаюць ветэраны. У нас в городе мы сейчас, вот сегодня я поставил вопрос по поводу строительства в Западном микрорайоне больницы. Шаговой доступности для одиноких проживающих, значит, ветеранов войны и так далее, и так далее. И Олег Иванович сказал, что проблема в следующем году решится. Хочу поблагодарить облсполком, руководство наше, что они идут нам навстречу. Напрыканцы сустрэчы найбольш актыўным лідарам ветэранскага руху былі ўручаны ганаровыя граматы і лісты падзякі абласнога савета дэпутатаў. Людмила Салзина, Тыграна Капян, телерадиокомпания «Брест».